Удзельнікі семінару, вучоныя даследчыкі, ідэолагі, кіраўнікі рэгіянальных сродкаў масавай інфармацыі, прадстаўнікі ўлады. Усе звёны ланцужка, па якіх інфармацыя трапляе да спажыўца. Аб яе хуткасці, якасці і аб'ектыўнасці і гаварылі падчас семінару. Сёння інфармацыйнае поле рэгіёна – гэта 19 грамадска-палітычных газет, адпаведна столькі ж сайтаў, 5 тэлекампаній, 3 студыі радыё ФМ. Улічваючы патэнцыяльную аўдыторыю, спажыўцом інфармацыі рэгіянальных СМИ является каждый 8-й жыхар Брэшчыны. Как показывает опыт, журналистика содействует позитивным изменениям в обществе тогда, когда она говорит с людьми на понятном им языке и на темы, которые их волнуют. Говоря о журналистике Брэшчыны, хочу отметить ее глубокие многолетние традиции, благодаря которым нам под силу сегодня решать задачи, которые ставятся перед средствами массовой информации. Это объективность, ответственность, нравственность и духовность. От сучасных тенденций региональным СМИ не треба отставать. Сегодня усе яны накіраваны у интернет-простору. Изменяется информационное пространство, изменяются информационные потоки, изменяется скорость прохождения информации, изменяется даже отношение потребителя. Теперь потребитель уже не просто хочет читать и потреблять информацию, он зачастую хочет быть тем и самостоятельно формировать свое информационное пространство, в том числе ведя, допустим, делая записи в социальных сетях, участвуя в обсуждениях на форумах, либо даже зачастую ведя собственный блог в интернете. И таким образом уже высказывая даже свою точку зрения на те или иные проблемы. Шмат гаварылі пра супрацоўніцтва СМИ з уладамі. Першакрыніцай сацыяльна значных падзей павінен быць кампетэнтны чыноўнік, а самым хуткім правадніком інфармацыі дзяржаўныя СМИ. Абмяркоўвалі пытанні інтэлектуальнай уласнасці, працу ва ўмовах канкурэнцыі, як бароцца з фэйкамі, усё, што хвалюе прадстаўнікоў медыяпрасторы. Только комплексное выполнение всех функций СМИ, таких как и информирование, и пропаганда, и контроль и критика, и социализация личности, и сопровождение политических, экономических, социальных процессов, то есть оптимальное достижение всех функций может позволить эффективно работать. Подводячы вынікі семінара, удзельнікі адзначылі канструктыўнасць дыялогу, магчымасць агучыць праблемы і ідэі на месцах. Не выключана, што некаторыя прапановы знойдуць адлюстраванне ў нарматыўна-правовых актах краіны.